Слава Христу! З дзеяў апостальскіх. Калі Езус узнёсся на неба, апосталы вярнуліся ў Иерусалим з гары, называнай Аліўнай, што непадалёк ад Иерусалима, на адлегласці шабатовай дарогі. А калі прыйшлі, падняліся ў святліцу, дзе былі Пётр і Ян, Якуб і Андрэй, Філіп і Тамаш, Барталамей і Матвей, Якуб Алфеяў, Сымон Зелот і Юда Якубаў. Усе яны аднадушна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі ягонымі. Праз тыдзень нас чакае ўрачыстасць з паслання Святога Духа, і тэкст дзеяў святых апостальскіх, ён непасрэдна нас рыхтуе да гэтай урачыстасці, паказвае, у якой атмасферы прабывалі вучні Христовыя, вучаніцы разам з жанчынамі, у якой атмасферы прабывалі, чакаючы, у прынцыпе, невядома чаго, бо яны не ведалі. Чаму ім трэба прабываць у Іерусаліме, і хто такі Святы Дух? Напэўна, нічога яны з гэтага не ведалі, проста верныя наказу Христоваму, яны прабываюць і чакаюць. І сёння дзеі апостальскія апісваюць нам гэты характар, назовём так, раннехрысціянскай супольнасці. І вельмі важнае слово, которое гучыць сёння, гэта тое, што яны прабываюць, усе яны адзінадушна трывалі ў малітве. Хочу звярнуць увагу на гэтае слово «адзінадушна». Адзін са слоўнікаў тлумачыць, што гэта аб'яднаныя адным помыслам, замыслам, ідэяй і мэтай. Карацей кажучы, адзінадушша – гэта што? Гэта такі стан чалавечай душы, чалавечага жыцця, быцця, калі людзі аб'яднаныя нечым адным. І гэта адно іх так вабіць, што паміж імі ўзнікае такая еднасць. Цікава, што гэтае слово, такое прыгожае, магчыма, яно па-рознаму перакладаецца, але ў большасці, менавіта так перакладаюць адзінадушша. Цікава, што гэтае слово, яно ўжываецца ў Новым Запавеце 12 разоў, і 11 з іх, 11 разоў у дзеях апостальскіх. І толькі один раз у пасланні да рымлянаў. Я так трошку нясмела раблю такія высновы. Чаму менавіта? Таму што гэтае адзінадушша, яно было характэрна толькі для ранняга касцёла. Тады менавіта, калі яшчэ ўсе такімі гарачымі былі, і калі такое яўнае дзеянне праявіў Святы Дух. Яно адзінадушша ў нейкай ступені папярэднічае прыходу Святога Духа, і пасля у выніку сыходу Святога Духа яно будзе характэрнае для іх. Прычым адзінадушша будзе настолькі, што яны нават маёмасць сваю будуць прадаваць, раздаваць, і ўсе разам адно будуць прабываць, дзяліць, каму што было патрэбна. Цікава, што пасля у Новым Запавеце гэтая тэма ўжо не гучыць. Чаму? Таму што ўжо будуць падзелы. І падзелы рознага плана. Напрыклад, апостол Павел будзе казаць, што людзі спрачаюцца: я Паўла, я Апалоса, я Петровы, а я Христовы. І Павел там тлумачыць, што не Павел праліў за вас кроў, не Павел памёр. Павел звяртае ўвагу тады на Хрыста, што нельга так дзяліцца вакол лідараў, вакол святароў, вакол пастыраў, што трэба ўсім быць вакол Хрыста. Ужо гэтага адзінадушша няма. Пасля мы чуем, што калі гэтую маёмасць раздавалі і ўсім усяго хапала, пасля раптам грэкі пачынаюць наракаць, што занядбалі іхных удоваў, што пра габрэйскіх удоваў больш дбаюць пра гэтых жанчын, а пра грэцкіх менш. Ужо на такім узроўні бытавым, назовём это так, я некалі казаў гуманітаркі.
На ўзроўні бытавым пачынаецца нейкі падзел. І таму ідэалізаваць, напэўна, не трэба. І новы запавет нам паказвае, што да, гэтых падзелаў ужо будзе. Адбудзецца нейкі там канфлікт, который паспяхова вырашыцца паміж Паўлам і Пятром, паміж Паўлам і Барнабам. Марк адлучыцца ад Паўла. У нейкім моманце апостол Павел скажа: «Усе мяне пакінулі, толькі Лука са мною». І вось эта ранняя хрысціянская супольнасць, да, яна ўжо у этом плане будзе здаваць пазіцыі. І таму цікава, што вось гэтае слово, яно в прынцыпе характэрна толькі для дзеяў апостальскіх, і то, ў прынцыпе, там больш нават у першых раздзелах. Пасля мы ўжо як бы не надта пра гэта будзем чуць, ці менш будзем чуць. Вось, і яшчэ у дзеях апостальскіх гэтае слово ўжываецца не толькі да апосталаў, а яно ўжываецца таксама да ворагаў. Напрыклад, тыя, которые заб'юць Стэфана, першамучаніка, яны таксама напісана, ўжываецца гэтае слово. Яны адзінадушна закрылі вушы, закрычалі і кінуліся на Стэфана. Значыцца, яны былі аб'яднаныя адной ідэяй. Это ненавісць да Стэфана. Аб'яднаныя адным замыслам, яны хацелі знішчыць яго. Ці, напрыклад, калі ўжо апостола Паўла пачынаюць цягаць па судам і ягоных паплечнікаў, не толькі яго, там таксама некалькі разоў ужываецца, што людзі, адзінадушна схапіўшы Паўла, пацягнулі яго там на нейкія чарговыя суды, чарговыя разборкі. Таксама іх аб'ядноўвае непрыняцце, непрыязнь да таго, што прапаведвае і робіць апостол Павел. І разважаючы над усім гэтым, вось, што мяне асабіста, якія думкі з'яўляюцца і што мяне ўражвае, сказаў бы такія высновы, што вось адзінства, пра которое мы часта марым, альбо, як кажуць дзеі апостальскія, адзінадушша, вось гэта вось адзінства, яно як бы не можа быць просто такой ідэяй. Адзінства для адзінства. Я часта чую гэты матыў, бо нам хочацца, каб мы былі адзіныя, каб вось такое вось братства было сярод веруючых, сярод хрысціянаў. І многія кажуць, чаму розныя канфесіі не могуць дамовіцца? Няхай сядуць і дамовяцца. Цікава такія людзі, которые так разважаюць, цікава, ці яны з мужам са сваім ці з жонкай хаця бы здольныя дамовіцца. Са сваімі дзяцьмі, са сваімі бацькамі, са сваімі суседзямі, ці яны здольныя дамовіцца. У простых нейкіх справах. Я б сказаў бы, што вось гэтая ідэя адзінства, да, мы марым, нам гэта трэба, у нас ёсць патрэба ў людзей, агромная патрэба, мы не павінны быць самотнымі, мы хочам нейкага братства, мы хочам сяброўскіх зносінаў нейкіх, глыбокіх. У нас ёсць такая глыбокая патрэба. Але вось гэта адзінства, яно не можа быць ідэяй само па сабе. Это так не працуе. Сказаў бы, што выглядае карціна наступным чынам. Найперш мы адказваем на пытанне, хто мы такія, што для мяне важна, якімі вартасцямі я жыву. А пасля ўжо у выніку, калі ты разумееш, хто я такі, і ў выніку разумееш, хто другі чалавек, калі вось твае вартасці, твая сістэма вартасцяў супадае з сістэмай вартасцяў іншага чалавека, вось тады яно ўзнікае адзінства. Гэта не мэта, да которой трэба ісці. Гэта вынік працэсаў, которые ў табе адбыліся, адбываюцца і ў будучыні будуць адбывацца. Вось это ёсць адзінства. І таму, калі мы часта чуем, што мы трэба, каб было адзінства. Адзінства ў парафіі, адзінства сярод святароў. Чаму ксяндзы паміж сабой такія разрозненыя? Чам там адзінства паміж католікамі? Адзінства паміж хрысціянамі. Мы чуем такія лозунгі, яго няма. Чаму? Таму што мы ўсе абсалютна розныя. Мы ўсе хто ў плот, хто ў гарод. У нас свае сістэмы вартасцяў. Мы абсалютна не падобныя адзін да аднаго.
Ксяндзы абсалютна не падобныя адзін да аднаго. Святары, хрысціяне, католікі ў межах той самай парафіі, у межах той самай вуліцы, дома, сям'і мы не падобныя адзін да аднаго. І тады, прычым непадобныя і апосталы былі непадобныя, яны ўсе розныя, але вот наша сістэма вартасцяў непадобная. Вось это вот важна. Што мы, ў прынцыпе, хто ў плот, хто ў гарод, таму што у нас, у кожнага з нас свая сістэма вартасцяў. І калі, напрыклад, я адкрываю, насколькі для мяне будзе важны Христос, для мяне важна Яго Слова, но мяне не будзе адзінства з тым, для каго гэта не аж так важна. Для каго будуць важныя іншыя рэчы. Там набажэнствы, традыцыі, вот, там патрыятызм, напрыклад, не ведаю яшчэ што. І, сказаў бы, напэўна, так, чаму так увогуле сталася, што тое адзінства, которое было ў раннехрысціянскім касцёле з самага пачатку, чаму яно стала распадацца і, зрэшты, магчыма, па-іншаму і не магло быць, таму менавіта Христос у 17 раздзеле Яна і моліцца за адзінства вучняў і пасля за адзінства тых, хто будзе верыць паводле словаў вучняў, апосталаў. Вось, чаму гэтае адзінства стала распадацца? Я думаю, што таму, што сталі з'яўляцца іншыя рэчы, которые станавіліся важнымі на ўзроўні важнасці Хрыста. Христос для мяне важны. Вот якое адзінства апосталаў і тых, хто прабывае вось у гэтым пакоі адзінадушна. Это апосталы, это жанчыны, гэта Марыя, маці Езуса, гэта ягоныя родзічы, браты. Што іх аб'ядноўвае? Христос стаўся для іх настаўнікам. Вось гэта іх аб'ядноўвае. Гэта для іх фундаментальнае і самае галоўнае. Іншыя людзі, габрэі, яны таксама былі веруючыя. Фарысеі былі веруючыя, вельмі веруючыя, рэлігійныя, выконвалі закон Маісеяў, але Христос не стаўся для іх настаўнікам. І ўсё. Вот, і аказалася, што гэты пункт не вакол закона Маісея, а вакол Хрыста, у которага яны паверылі. Ён стаўся сынам Божым для іх. Яны вераць у гэта. І вось гэта іх аб'ядноўвае. Фарысеі таксама будуць аб'яднаныя. Яны не прымаюць Хрыста. У іх другая прычына аб'яднання. І цікава, калі мы чытаем Святое Пісанне, бачым гэтыя дыспуты фарысеяў вакол Хрыста і таго, што робіць Христос, і этой актыўнасці такой евангельскай. І пасля мы чуем, што хаця бы той самы Нікадэм, ён ставіць пад знак запытання такую вось упэўненасць фарысеяў. І ён кажа, што закон наш не дазваляе судзіць, пакуль мы добра не разбяромся ва ўсёй справе. І сярод іх тут жа раздор з'яўляецца. Яны кажуць, карацей, яны разыходзяцца адразу. Таму што вот так яны аб'яднаныя гэтай тэмай. Ніякі Христос, вы што? Нават думкі не дапускаюць, які Христос, які Сын Божы, што это такое, да? І толькі нехта прабуе по-другому думаць, все сразу, тут жа разышліся ў розныя бакі. І сказаў бы так, што вось на пачатку, заўважце, цікава, што Христос, ён не прапаведвае як нейкую мараль і ідэал адзінства. Ён нідзе не прапаведвае, што вам трэба быць адзінымі, вы што, по-другому ніяк нельга. Ён проста прапаведвае. І людзі, которые ягоныя выбралі, яны по факту, яны злепліваюцца адзін да аднаго. Вось гэтая ідэя, это адзіная мэта, адзіны замысел, ён пачынае іх аб'ядноўваць. Это быць вучнямі Хрыста. Сабрацца вакол свайго настаўніка. Усе яны так аб'ядноўваюцца. А пасля яшчэ ў выніку Дух Святы, ён умацуе вось гэтае адзінства, і ён будзе яго больш радыкальным рабіць. Таму вось гэтае адзінадушча, яно папярэднічае прыходу Святога Духа, а пасля это проста нейкі пік такі будзе. Дык вось,
вяртаюся да думкі сваёй, чаму пасля ўзнікае падзел? Таму што пачынаюць узнікаць іншыя рэчы важныя для іх, для розных служыцеляў хрыстовых, і Христос будзе для іх важным, але недзе нараўне з Христом будуць з'яўляцца іншыя рэчы. Напрыклад, падзел там маёмасці, каб справядліва там все было, габрэям, не габрэям, удовы. Напрыклад, там пытанне да евангелізацыі, насколькі можна радыкальна евангелізаваць, і тут канфлікт будзе Паўла з Барнабам. Напрыклад, пытанне абразання, прыняцця габрэяў, то ўзнікаюць все іншыя тэмы. І яны становяцца для іх важнымі, і яны ў нейкай ступені адводзяць позірк ад Хрыста, вакол кога яны былі сабраныя на самом пачатку. І ў прынцыпе вот так вот падзел і дзеецца. Калі для хрысціянаў нараўне з Хрыстом, не скажу, што важней, але нараўне з Хрыстом ці падобна там недзе, абрад пачынае мець значэнне, і тады людзі, а вот вы так моліцеся, а вы не так. Мова пачынае мець значэнне, а вы па-грэцку, а вы на латыні, а вы па-габрэйску, а вы па-польску, па-беларуску і так далей. Пасля даходзяць ідэі патрыятызма, там, а мы вакол нашай дзяржавы, народа, нацыі, там палякі, беларусы, украінцы, рускія. Ось. І калі гэтыя тэмы паралельна пачынаюць узнікаць, вот тады вот знікае адзінства. Ці нейкія плюс яшчэ багаслоўскія пытанні, дагматычныя пытанні, і гэтага ўсё болей, болей. І вот так вот пачынаецца раздзел. І так бы гэта сказаў, да. Падсумоўваючы, адзінства яно не з'яўляецца нейкай ідэалогіяй і не з'яўляецца нейкай мэтай, што вот давайце ўсе будзем адзіны. Гэта немагчыма. Найперш трэба паглядзець, хто ты такі, якія вартасці для цябе важныя, вакол чаго ты канцэнтруешся сам як чалавек. І калі ты падобнага сустракаеш, то тады паміж вамі адзінства. Калі, напрыклад, для мяне важнае святое пісанне, важны святы дух, калі я сустракаю падобных людзей, у нас будзе паміж імі адзінства. Калі я сустракаю пабожных людзей, которые нават не ведаюць, навошта ім святое пісанне, у мяне не будзе з імі асоба ніякага адзінства. Больш, чым з атэістамі, да. Але асоба адзінства не будзе. Таму што для мяне важны Христос і тое, што ён сказаў. Калі я сустрэну людзей, которые дзень і ноч вывучаюць святое пісанне, яны проста любяць яго, яны без гэтага жыць не могуць, да, а я яшчэ не настолькі, то мяне з імі не будзе адзінства. І гэта не тое, што мне трэба цягнуцца да іншых людзей, для таго, каб з імі быць разам у адзінстве. Навошта? Навошта мне цягнуцца і быць з імі? Яно у нейкай ступені па факту вынікае. Да, ты глядзіш, хто ты ёсць, якімі вартасцямі ты жывеш, што для цябе важна на сённяшні дзень ці доўгі перыяд. Ось. І пасля ты знаходзіш падобных людзей, і тады такія людзі, яны аб'яднаныя. І так Христос аб'яднаў сваіх, яны аб'ядналіся вакол яго, яны сталіся вучнямі ягонымі. Вось што іх аб'яднала, а Дух Святы гэта адзінства, ён умацоўвае, благаслаўляе, памнажае настолькі, што людзі, як кажуць дзеі апостальскія, яны будуць нават баяцца далучыцца да гэтай групы. Настолькі яны заграныя былі, настолькі адзінства было, што людзі іншыя адчувалі, што мы не такія, мы не пасуем да гэтай кампаніі, і баяліся да іх далучыцца. Таму адзінства гэта не ідэалогія. Адзінства это вялікі дар Божы, да, і ён скарэй вынікае з адказу на пытанне, хто я такі на сённяшні дзень. Пахвалёны Езус Христос.